Старэння Віялета. Уладзімір Дубоўка. Верш пра дзеда і ўнука. Недзе далёка, у вёсцы маленькай, век дажываў свой дзедка старэнькі. Старасць не радасць, сядзе абедаць, ежа льецца з лыжкі ў дзеда, пазалівае чысты абрустак, так ён і заціркай, ён і капустай. З гэтай прычыны дзеда старога есце саджалі каля парога. Там ён і снедаў, там і абедаў, там ён з унукам меў і бяседы. Дзедаў унучак, мамін сыночак, ножык узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе, скрыначка быццам?» «Будзе, матуля, гэта карытца. Як пастарэеце за тата абое, вас не прыму я есці за сабою. Каля карытца вас пасаджаю, после заціркі паналіваю». Тата на маму, мама на тату, глянулі моўчка, хто ж вінаваты? З гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога. Так як усюды, у кожнай сямейцы разам з сабою далі яму месца. Сказачка гэта вельмі старая, ходзе па свеце з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца можа, унучак маленькі зноў дапаможа. Ён пачытае, хоць ведаюць людзі, але напомніць лішнім не будзе.